На месцы аварыйнага корпуса першай віцебскай гімназіі узвядуць новы будынак. Колькі паверхаў ён будзе мець, пакуль невядома, але ўжо зараз можна сказаць дакладна, што гэта будзе сучасная пабудова, абсталяваная усімі неабходнымі для вучобы і развіцця дзяцей рэсурсамі. Зараз ладзяцца перадпраектныя работы, будаўніцтва збіраюцца пачаць ужо гэтым летам. Плануецца, што новы корпус прыме дзяцей 1 верасня 2026 года. Падчас будаўнічых работ гімназісты часова пераедуць у іншыя установы адукацыі абласнога центра. Учащиеся, которые находились в основном здании, это порядка 600 человек. Значит, из них 428 будут заниматься на базе 28-й средней школы. Это 5, 6, 7, 8 классы. И 9, 10, 11 на базе 11 школы. До конца учебного года, до 31 мая. Далее, впереди у нас учебный год. Значит, принято такое решение. Значит, 1 сентября 2025 года. Первый класс остается на базе 3 дошкольных учреждений. 2, 3, 4 на базе 28-й. И по согласованию с главным управлением здание на Ленина 8, на данный момент здание индустриального колледжа, они выходят с капитального ремонта, и полноценно в течение учебного года мы сможем там разместить с 5 по 11 класс гимназии номер 1. Уже комиссионно посмотрели, достаточное количество кабинетов, вспомогательных помещений. Што тычыцца віцебскай сярэдняй школы нумар 10 імя Гараўца, дзе за пашкоджанне кроквеннай сістэмы і перакрыццяў будынка таксама быў прыпынены адукацыйны працэс, зараз тут завяршаюць дадатковае абследаванне. Адразу пасля яго пачнуць рамонтныя работы. Дзяцей установа адукацыі прыме не раней за 1 верасня 2026 года. Наступны навучальны год мясцовыя старшакласнікі правядуць на базе 5-й віцебскай школы, а навучэнцы малодшых класаў на базе 22-й.